Хваленый Иисус Христос. Другі епізод этого текста Євангелія від Яна. Читаємо далей. Там з першого починаючи. «Як мяне полюбив Отец, так і я полюбив вас». Это мы уже разбирали. «Заставайтеся в моей любові. Калі будете захоўваць мае запаведзі, застанецеся ў любові маёй, як і я захаваў запаведзі Айца майго і застаюся ў ягонай любові». І русский пераклад уживая такие слова пригожие: «Прибудьте в любви моей. Если заповеди мои соблюдете, прибудете в любви моей, как и я соблюл заповеди Отца моего и пребываю в его любви». Прибудьте. Заставайтеся, польский переклад скажет: «Трывайте в любви моей». Тема любви Божией, узнікае пытанне для многіх, як мы можам выслужыцца перад Богом. Многія людзі сапраўды гэтым загружаюцца. Это праблемка номер один. Як я могу доказать, что мне можно верить? Як я могу заслужить на любовь Божию? Як я могу выслужиться перед Им? Самому себе и Ему доказать, что я нечага там варты. Нехто, для некого ввогуле это не актуальна. Некоторые годами з гэтага не могут выкрутиться, заблытавшися в этом способе мышления. Весь час хочется доказать, это не атрымоўваецца, и расчарование, потому что я не могу доказать Богу, что я нечага там варты. Памятаю, такі один цікавы эпизод был у мяне, калі человек мне задал пытанне, близкий мне человек задал пытанне со своими проблемами, кошмарами со своими. Задал пытанне: неужели для вас там нечто варты, и за что вы меня любите? Я так мимо пропустил это пытанне и не отказал на его, а пасля пройшоў нейкі час, и я сам призадумаўся. Я думаю, а правда, за что я человека люблю? И здзівіўся тому, что я не смог отказать на гэтае пытанне. В сэнсе не то, что человек дрэнны, его нема за что любить, але что у меня и не узникло таких специально ярких эпизодов, как сказать, что я конкретно человека люблю за то и то. Бо не ведаю, за что можно человека любить, бо ён мне зрабіў нешта, праявіў міласэрнасць, бо это прыгожая за жанчына, бо нехто мне ахвяру склаў, бо нехто мне помог у нечым, не ведаю, за что можно человека любить. И я таких ярких эпизодов не мог знайсці, и одночасно разумеў, что я люблю этого человека, насколько можно любовью христианской, глубокой, братской, сяброўской, як яшчэ по-другому назвать. То есть ты его реально любишь и дзіўна не ведаешь нават за что. Так я призадумваюся, это калі такі эпизод узнік во мне, ці перыядычна ўзнікае ва мне такі эпізод, дык можа так і Господь любіць. У сэнсе, што сапраўды перад ім не трэба выслужвацца, што любоў сама ў сабе ёсць вартасць, і ты любіш, бо ты по-другому просто не можаш. Такая прырода Божая. І таму это абсурд такі, калі нам хочацца па-чалавечы даказаць і выслужыцца перад Богом, і звярнуць ягоную увагу на нас. И нідзе ў пісанні гэтага мы, конечно, не бачым. Конечно, это хворыя схемы. Нідзе ў пісанні мы гэтага не бачым. А што мы бачым у пісанні? Што нам сёння кажа Христос, на што звяртае увагу у Яна: «Прибудьте в любви моей, трывайте в моей любви». То есть яна ўжо ёсць, яна дадзеная, не по заслугам, просто так, як у тым мультику, такий старый советский мультик, это мне, это тебе, просто так, просто так. И любовь Божия так и нададенная, просто так. И Христос скажет: «Прибудьте, трывайте в ёй». Это штука, это мастацтва, вытрывать, не профукать, не дозволить, каб гэты мир заглушил, не дозволить своими, я зараз сочиняю, конечно, не дозволить своими грахами, метушнёй своей дьяволу скрасти эту любовь, то есть это, задание життя духовного, вытрывать у любви Божией.
І Христос нам дае канкрэтную параду, канкрэтны ключ да разумення гэтай тэмы, як вытрываць у любві Божай. У дадзеным эпізодзе, напэўна, у Пісанні, можа, там не ў адным месцы ёсць гэтая тэма, але ў дадзеным эпізодзе, як вытрываць у любві Божай, калі будзеце захоўваць мае запаведзі, застанецеся ў любові маёй, як і я захаваў запаведзі Айца і застаюся ў ягонай любові. Што мяне найбольш у этом тэксце ўразіла, да? Ну, па-руску падобна, да? «Если заповеди мои соблюдете, пребудете в любви моей, как и я соблюл заповеди Отца и пребываю в его любви». Что меня наибольш уразило? Что Христу, оказывается, треба пребывать в любви Божей. Ну, здаецца, вот нешта павінна быць пастаяннае, як это вот пребывать у ягонай любви, да, вот у любви Отца. Як Христос можа страціць любоў Отца, это ўвогуле для мяне нешта такое незразумелае. Як Сын Божы можа страціць вот любоў Бога Отца. А Христос паказвае, што Ён ідзе па тых самых схемах духоўных, па тых самых правілах, што ідзём і мы. То есть, калі трываю, калі выконваю запаведзі ягоныя, захоўваю іх, то я вытрываю у любві Отца. Вот якая схема. І што мяне ў этой схеме здзіўляе? Якія запаведзі трэба было Христу выканаць? Няўжо Христа можна было спакусіць такімі схемамі, якімі спакушаў д'ябал і спакушае д'ябал нас? Там не чужалож, не крадзі, не забівай. Ну, няўжо вот гэтыя запаведзі для Христа таксама былі актуальныя? Калі я бачу, як Христа спакушае д'ябал на пустыні, там зусім іншыя спакусы, там зусім іншы ранг. Это не нашыя спакусы, да? Это не той узровень. І думаю, што тэма запаведзяў адназначна, вот, тое, што Бог дае праз Маісея нам, з аднаго боку яны актуальныя таксама для Христа, і адначасна, мне хочацца сказаць, не актуальныя, таму што ён не меў граху першароднага. То есть ягоная магчымасць саграшыць, адысці ад Отца, это зусім іншы ўзровень, чым наш. Это ўвогуле, это зусім іншая тэма. Таму і запаведзі ў адносінах да яго, па ідзеі, не такія, як да нас. І ў чым тады ўвогуле сутнасць? Да? У чым ця справа, што ён саблюдае запаведзі, выконвае іх, і таму ён трывае ў любві. А сутнасць у тым, што запаведь трэба паставіць знак раўно воля Отца Нябеснага. Гэта не пункты, да которых мы прывыклі. І таму трошку далей, у 12 вершы, мы пачуем цікавую рэч, дзе гучыць запаведзі не ў множным ліку, запаведзі, наказы, правілы, а мы чуем «сія есть заповедь моя», то есть одна. «Да любіце друг друга». І некаторыя багасловы звяртаюць увагу, што ў Яна часам запаведзі і запаведь, як адзіночны лік, яно ідзе ўзаемна. Таму што пытанне не ў колькасці правілаў. Яна адначасна, гэта запаведь адна, і адначасна іх можа быць і 10, і 50, і 100. Таму што запаведь раўно воля Отца Нябеснага. І шалёная памылка дзеецца ў жыцці многіх хрысціянаў, католікаў нас адназначна, шалёная памылка, калі мы, праходзячы дзіцячыя катэхезы, рыхтуючыся да споведзі, чамусьці убілі сабе ў галовы, што ёсць 10 запаведзей. Іх не 10. Усё, што сказаў Христос, усё, што ён прапаведваў, мае значэнне. Я некалі думаў, як габрэі, чытаючы Ветхі Завет, маглі налічыць такія фарысеі 800 з нечым запаведзяў, калі Маісей, Бог праз Маісея дае іх 10. А таму, што яны ўспрымалі, да, што Бог не сказаў нічога лішняга. Вот ягоная запаведь. Усе ягоныя наказы, усе парады, усе ягоныя спосабы мышлення, гэта ёсць запаведь. І калі мы такім спосабам глядзім, а не просто на нейкія пункты. Вот у чым уся трагедыя.
Як этот багаты хлопец, который прыходзіць і кажа, што я выканаў усе запаведзі, чаго мне не хапае, і аказалася, што ён выканаў пункты. А запаведзі ён нават не пачаў выконваць, запаведь ён і не пачаў выконваць, таму што ён пачуў, як кажа яму Христос, прадай усё, што маеш. Вот, табе канкрэтнае пажаданне Бога для цябе. І гэты чалавек, ён не гатовы. Чаму? Таму што ён выконваў пункты, а не волю Отца Нябеснага. І ў гэтым уся трагедыя. Поэтому, калі я асабіста чую, вот пробую з вами разжевать этого Яна, красавца, калі я асабіста чую вот у Евангелия ад Яна эту тему про заповеди, я однозначно не ў 5 пунктах гляжу и не ў 10, я однозначно гляжу глобально, гэта святое Писание, вот это вот есть заповедь. Гэта нават не до конца, гэта пачатак заповеди. Тому что Бог жывы, і Бог можа з намі гаварыць, да, і людзі ёсць прарокі, чуючыя голас Божий, да, но я б сказаў бы, першы пункт, ты открываешь волю Отца Небеснага праз Пісанне. Я не хочу нават верыць ніякім пророкам, которые всерьез не взяліся за святое Пісанне, которые не акуналіся ў гэтае, чтоб яны там не бачылі, чтоб яны там не снілі. Я не хочу верыць таким пророкам. Там можа быць, што сапраўды Господь з імі гаворыць, но, як правіла, там усё ў перамешку будзе. То есть распознание заповеди Отца Небесного пачынаецца праз распознание Слова Божьего. Наступны крок, номер 2, выканание заповедей, это выканать Слово. Признаюсь, это шалено тяжко, потому что нам не хапает дисциплины. Мы будем читать Слово Божие, мы будем знать его на память некоторые, цитовать на память будут. Але для того, каб выканать, трэба асобны пункт. Трэба намысел, трэба пахадзіць, трэба падумаць, трэба загрузіцца, трэба паставіць мэты, вымагаць ад сябе нечага, да. Ну, это ўвогуле, это шал, это огромный труд, это ўвогуле асобны пункт. То есть спачатку ты пазнаеш, як ён думае, што гаворыць усё, а не 10 пунктаў. Пасля ты прабуеш хоць паводле чаго-небудзь, вот абработай другі пункт, ты прабуеш паводле гэтага жыць, ты прабуеш ажыццяўляць это ў жыцці. І, магчыма, дойдзе трэці пункт, калі табе Господь дае слова пазнання, откровение, ну, нейкім містычным спосабам. І вот гэтыя вот усе 3 элементы, для мяне асабіста ўжо так трошку з перспектывы часу на это гляжу, там ці нейкага вопыту свайго. Для мяне гэтыя 3 элементы: Слово Божие, Біблія, конечно, да, Слово Божие, выкананне слова і твой асабісты досвед ці там памазанне Духа Святого, да, і вот эти вот 3 элементы, яны открываюць запаведь Отца, ягоную волю, да. И вот это вот дае гарантию пробывать у любви ягоной. Не заслужить, а вытрывать. Да? То есть, как нечто такое вот, некий такой остров с такой Божьей стабильности. Так бы это сказал. И, ну и Христос так робить. То есть, не на нашем узроўні. Ён не змагаецца з тымі спакусамі, з якімі мы змагаемся. Яго д'ябал зусім не так спакушае, але ён ідзе у тым самым напрамку волі Отца. То есть я яе выконваю, такое, якая яна ёсць, ну і ў ягоным выпадку, ў ягоным служэнні, і праз гэта я трываю у ягонай любві, таму што я яму паслухмяны. Вот што значыць выканаць ягоную запаведь. Ну и неяк так этот эпизод бачу. Похваленный Иисус Христос.